рамках адзінага дня інфармавання абласны цэнтр наведаў міністр інфармацыі Рэспублікі Беларусь Александр Карлюкевич. З яго удзелам у Гродзенскай абласной навуковай бібліятэцы імя Яўхіма Карскага прайшла сустрэча з працоўнымі калектывамі раённых кнігасховішч, членамі Саюза пісьменнікаў і прадстаўнікамі прынёманскіх выдавецтваў. Працягнуўся візіт у Гродна наведваннем рэдакцыі «Гродзенская праўда», дзе адбылася размова з прадстаўнікамі раённых і абласных сродкаў масавай інфармацыі. Буде розмова про Конституцію нашої країни, буде розмова про ті актуальні питання, які знаходяться у сфері діяльності Міністерства інформації як органу державного керування. Безумовно, мені хотілося б сказати і про концепцію інформаційної безпеки, яка прийнята на гэтым тижні президентом нашої країни Олександром Григоровичем Лукашенко. Ось і закрануть інші актуалі, які ввогуле зв'язані з діяльністю інформаційної галіни. Сустрэча атрымалася політэматычнай. Асаблівую ўвагу у гутарцы Александр Карлюкевич спыніў на нядаўна прынятай канцэпцыі інфармацыйнай бяспекі дзяржавы, абмеркаванне якой працягваецца. Дакумент – гэта адзін з захадаў па абмежаванні ад непажаданага кантэнту ў друкаваных СМІ і на тэлебачанні. Аднак асабліва падкрэсліў міністр, гэта не закон, які прызваны выконваць задачы і абмяжоўваць. Гэта ў першую чаргу дакумент, які дазваляе самастойна вырашаць накірункі па забеспячэнні інфармацыйнай бяспекі нашай краіны, што ў сваю чаргу будзе садзейнічаць развіццю СМІ. Падчас дыялогу закранута была і тэма папулярнасці мастацкай літаратуры як аднаго з інструментаў патрыятычнага выхавання. Менавіта кнігі і аповеды, на думку Александра Карлюкевича, павінны стаць магутным арсеналам выхаваўчай і асветніцкай працы з моладдзю. Его лічаць неким консервативным продуктом. Поэтому я больше увагу звернул бы на показальники, на библиографию, на парады, на методологию, на подсказки, на то, что и не только библиотекари повинны рекомендовать, что школа повинна рекомендовать, письменники сами, несомненно, повинны заниматься. Может быть, так само и этими списами, рейтингами, это ж могут быть разные форматы. Але это повинно носить такий ось характер авторитетного меркования.